Учора і заўтра, паміж імі сёння. Сёння злучае учарашні і заўтрашні дзень. Сёння гэта масток, праз які мінулае пераходзе ў будучае. І вялікая адказнасць ляжыць на нас, сённяшнім пакаленні. Якую памяць мы захаваем, што перададзім сваім нашчадкам? Скарына, Колас, Купала, Быкаў, Барадулін, Бураўкін – гэта постаці беларускага духа, якіх няма зараз з намі. Але іх думкі, памкненні жывуць з намі і ў нас. Але сёння давайце прыгадаем нашага земляка, Уладзіміра Мікалаевіча Дубоўку. Сёлета яму вспомнілася б 115 год з дня нараджэння. А нарадзіўся ён у вёсцы Агароднікі, але дзяцінства яго прайшло у вёсцы Манькавічы, цяперашняга Пастаўскага раёна. Ля Мядзела ёсць возера адно. Над ім дубы шумяць, гамоняць сосны, у ім, як у празрыстай кроплі роснай, для воч ніколі не закрыта дно, заўсёды светлае і чыстае яно. Каля яго спыняюцца і вёсны здзіўлёныя у захапленні млосным, а кветкі завіваюцца ў вянок. Пра возера я ўспамінаю гэта, чытаючы любімага паэта, ад сэрца шчырага, глыбокі твор. Я думаю, ты не аднойчы бачыў лясное гэта возера, зямляча. Ты ж пахадзіў нямала ля азёр. Як успамінаў сам Дубоўка у сваім жыццяпісе, яго ледзь не напаткаў лёс прарока Маісея. У Бібліі напісана: «За давно мінулым часам маленькае дзіцятка паклалі ў кошык і пусцілі на ваду. Калі яго адтуль дасталі добрыя людзі, дык назвалі Маісеем, што са старажытнай яўрэйскай мовы азначае выцягнуты з вады». Ледзь так не адбылося і з Дубоўкам. 5 хлапчукоў, будучыя сябры паэта, на чале з яго родным братам, уваліліся ў бацькоўскую хату і хацелі перакласці немаўля з калыскі ў начоўкі, аднесці да млына і ўтапіць, каб не плакаў. На шчасце, у хаце аказалася маці, якая не дала здзейсніцца планам хлапчукоў. Вось так, будучы паэт ледзь не трапіў на хвалі ў першыя дні свайго жыцця, але ў далейшым лёс яго падымаў аж да нябёс, але апускаў, бадай на самае дно жыцця. Залатая осенняя раніца, хараством ты на свеце адна. Сонца ў пушчы глыбокай купаецца і ніяк не дастане да дна. Мітусіцца лісцё па аселіцы, як дзвіна матыльком мітульгі, і ўзвее яна, і пасцеліцца, распаветрыцца на берагі, а яны, берагі беражыстыя, не стрымаюць асенні напеў, і ліецца, віецца сукрысты ён, і разгортваецца каля дрэў. Прытулі, прыхіні на апошняе, і згадай гэты дзень залаты, што над пушчай з галелымі пожнямі рассыпаў залатыя лісты. З маленства Уладзімір Дубоўка вылучаўся сваімі здольнасцямі. У 6 гадоў пашоў вучыцца ў Манькавіцкую пачатковую школу. Затым скончыў Мядзельскае двухкласнае вучылішча. Калісьці ў Манькавічах стаяў палац Друцкага Любецкага. Менавіта тут маленькі Дубоўка упершыню ўбачыў шыкоўную бібліятэку князя. Як успамінаў сам Дубоўка, адбылося гэта так. Даведаліся мы ад княгінінага кухара караля, што ў бібліятэцы ёсць пакой-кабінет нябожчыка князя, а ў ім шафы ад столі да падлогі напоўненыя кнігамі. Паслухаўшы такія апавяданні, мы не маглі ні спаць, ні есці, так нам хацелася пабываць у той цудоўнай бібліятэцы. Пакрысе мы склалі план свайго паходу. Падабраўшыся да палаца, мы пазалазілі на балкон-тэрасу, фактычна на другі паверх, і ўвайшлі ў залу у прыгажосць небачаную намі. Залы ў бібліятэку і, о божухна, праўду, шчырую праўду казаў нам сівы кароль. Кнігі, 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 кнігі. Мы кінуліся да кніг.
Гортали одну, раскрывали другую, разглядали малюнки небачаных нам краявідаў. А я, узяв самую толстую книгу, что не смог ее трымаць, поклаў на стол, подогнаў князёўскае крэсла, сеў у яго і пачаў вольна гартаць старонкі. У гэты момант глухая пакаёўка пані Марцэля нечакана вайшла ў кабінет. Як яна апавядала пасля, сядзіць у крэсле князь-нябожчык і чытае кнігі. Пакаёўка крыкнула немым голасам і самлела. У палацы пачаўся стук, грукат, гэта ішла дапамога. Мы выскочылі ў калідор, у самым канцы якога была жалезная вінтавая лесвіца, яна вяла на гарышча. І там мы праседзелі аж да цямна. Толькі потым на пальчыках прайшлі калідорам праз залу на балкон тэрасу, саскочылі на зямлю і ўздыхнулі з палёгкай. Не жальбою пра мінулы час я, адкаснецца ад мяне сумота, пашукаю і знайду акрасу, што да новых прывядзе ўзлёту. Цераз гані, цераз сенажаці, дзе і багна, дзе і квет нямала, яна будзе песняй разлівацца, абы струн хапала мне трывалых. З-пад лясоў высокіх і шумлівых, каля хмар суворых і пахмурных, разліюцца хвалі і пералівы, абы толькі вытрымалі струны. Радасць дасць для сэрца асалоду, дасць і тыя песні пералівы, ці крыніца выбілася з лёду, ці пяе пра шчасце нешчаслівы. Першая сусветная вайна прымусілі бацькоў паэта з'ехаць з Манькавічаў, бо лінія фронту праходзіла ледзь не праз вёску. У 1914 годзе Дубоўка паступае ў Новавіленскую настаўніцкую семінарыю, а ў 1918 у Маскоўскі універсітэт, які праз 2 месяца вучобы мусіў пакінуць, бо паехаў настаўнічаць у губерню, каб пракарміць сям'ю. 20-е гады займаюць асобае месца ў жыцці паэта. Дубоўка жыве ў Маскве, займае адказныя пасады ў прадстаўніцтве Беларусі пры ўрадзе СССР. З'яўляецца лектарам камуністычнага універсітэту народаў Захаду. Вучыцца ў вышэйшым літаратурна-мастацкім інстытуце імя Брусава. Янка Купала называе яго беларускім Пушкінам. Паэт сябруе з Маяковскім, Ясенінным. Адна за адной з друку выходзяць яго кнігі. Строма, там дзе кіпарысы, Трысцё, Наля. Сярод сваіх аднагодак ён адзіны меў дыплом, дзе ў графе спецыяльнасць значылася мастак слова. Дубоўка з'яўляўся стваральнікам і лідарам першых літаратурных аб'яднанняў Беларусі, маладняк і ўзвышша. Ты, хто сын працоўнай вёскі, ты, рагнедзіна дачка, бач, з бельбеленькай бярозкі разлілася слёз рака. Спагадае, хто бязвольны, запылае ў кім агонь, хто рукою моцнай, цнотнай закілзае жыццё гонь. Маладое пакаленне, прачынайся, час прыйшоў, залатое адраджэнне кліча ўсіх пад родны схоў. Нягледзячы на ўсе пасады і поспех, Дубоўка заставаўся адданым сынам сваёй зямлі, сапраўдным беларусам, за што і быў пакараны адным з першым. У 1926 годзе праходзіла навукова-практычная канферэнцыя па рэформе беларускага правапісу. Сярод удзельнікаў быў распаўсюджаны антибальшавіцкі верш за подпісам Янка Крывічанін. Адпаведныя службы шукалі аўтара 5 гадоў. Была знайдзена друкарская машынка, на якой быў надрукаваны верш, а знаходзілася яна аж у самім Крамлі. Аўтарства было прыпісана Дубоўку. Паэта арыштавалі прама ў Крамлі. За ўсе краі, за ўсе народы свету, і што былі, і прыйдуць, што пасля, аздобленыя горкім цьмяным цветам, зазнаць нам гора лёс благі паслаў. Скарыліся і моўчкі ўсё прымалі,
Сама хоць можа, прыйдзе лепшы час. Як лішчынку на поплаве качалі і зневажалі чужаніцы нас. Калёнія праз некалькі сталеццяў, наедак ненажорным груганом, я прысягаю, праклянуць нас дзеці, за пяшаласць нашу нам праклён. У агульнай колькасці Дубоўка прабыў 28 гадоў у лагерах і ссылцы. Шмат прыйшлося перажыць. Ён цудам ацалеў пасля выбуху ў каменаломнях. На міне падарваўся адзіны сын Альгерд. Паэт асвоіў каля 20 працоўных спецыяльнасцей. Ніколі ні кленчы нядолі, ні ласцы літанняў не шлі, даволі пакоры, даволі качацца ў пылу на зямлі. Са светлым і моцным жаданнем, упарта, упэўнена ў час, спаткаем мы шчаснае ранне, яно падыходзіць да нас. Краіна зруйнуе ўціскі, захопнікаў знішчыць датла, світанне ўрачыстае блізка, на ўсходзе зара ўзышла, а толькі ні кленчы нядолі, ні ласцы літанняў не шлі, даволі пакоры, даволі качацца ў пылу на зямлі. Ёсць у пісьменніка цудоўная кніга «Пялёсткі», якая складаецца з аўтабіяграфічных апавяданняў успамінаў. Дубоўка піша: «Адзін мудры англічанін сказаў аднойчы: у кожным сэрцы ёсць гразь, каменні і кветкі. У адным больш, пэўна, камення, у другім гразі, у трэцім больш кветак. Але ж і гэтыя кветкі таксама ведаюць свае вёсны і восені, свае красаванні і адцвітанні». Пражыўшы цяжкое, складанае жыццё, Уладзімір Мікалаевіч не ўпусціў у сваё сэрца гразь. У засценках НКВД паэт не зламаўся, не напісаў ніводнага даносу на сваіх сяброў. У той час, як многія яго аднадумцы пісалі на яго даносы, чарнілі ў газетах. Пасля 28 гадоў лагераў і ссылак страты сына Дубоўка не закамянеў душой. Але кветкі яго сэрца крануў сум. Ён адышоў ад перакананняў маладосці, стаў асцярожным і прадбачлівым, але ж талент не схаваеш. Паэт звяртаецца да дзіцячай літаратуры, фальклору, перакладае творы Байрона, Гёта, Міцкевіча, Шекспіра, дарэчы, з мовы арыгінала на беларускую. Вяршыня перакладчыцкага майстэрства паэта – 154 санеты Шекспіра. Стамлёны ўсім, я лепш сустрэў бы смерць, чым занядбаных бачыць жабраванне, і здзек пустапарожнасці цярпець, і найчысцейшай праўды зневажання. Жыццё закон нязломны мае. Ніколі праўда не ўмірае. Адно хоць зернітка малое, ды застанецца прабылое. Узыдзе, сходы будуць з плёнам, з адзінак вырастуць мільёны. Хоць Уладзімір Дубоўка амаль усё сваё жыццё пражыў за межамі Беларусі, ён не забыў ні мовы беларускай, ні сваёй малой радзімы, пастаўшчыны, і прысвяціў ёй лепшыя радкі сваіх вершаў. А колькі б дзе не вандраваў, хоць добра ўсюды і прыгожа, і мяне цягнула да пастаў. Хацелася пабыць лядоўжа. Радуе тое, што ў паставах ёсць дзіцячая бібліятэка, якая носіць імя Уладзіміра Дубоўкі. Ведаю, што і я памру, як усе, што без смерці нічога не будзе трэба, тым мацней люблю весь шырокі свет, і гэта перастае з большага неба. Перачуць усю боль, усю слоды жыцця, кунуцца ў праданне жыцця з галавой, пераслухаць, як хваль ветрах шалясцяць, гэта шчасце, скажуць малое. Іначай спыніць можа, сілы няма, а плысці супраць плыні магчыма. На шляху, калі хто і залом заламаў,
змяніць, не спыніць. Як і кожнаму значнаму паэту, Дубоўку быў дадзены талент прадбачання. 26 красавіка 1986 года, калі над намі узвіўся чорны сцяг Чарнобыля, мы прыгадалі зорку палын. А Чарнобыль – гэта і ёсць палын. Але разам з тым Дубоўка верыць, што беларушчыпшына не зарасце травой нацыянальнага бяспамяцтва і нігілізму. У ветры дзікім не загінеш, Чарнобылем не зарасцеш. Мы, землякі і нашчадкі паэта, зробім усё, каб спраўдзіць веру паэта ў нас.